Так, теплую шапочку узял, перекус поклал. О, добрый вечер, девчонки и хлопчики. Усё, я готовый. Салют усім. О, Буслик, привітання. Салют, Топа. Ну, я пошел. А гэта ты куды? Справы у меня. Какие такие справы? А это секрет. Ух ты, расскажи. Топа я не могу, бо обяцал. А, зразумела. А чый гэта сакрэт? Топа, ну чего ты причепился? Я слово дал. Ну, Буслик, я ж не пытаю у цябе, які сакрэт. Я толькі пытаю, чый ён, і ўсё. А, ну так. И ты ни про что более не здагадаешься, коли я скажу. Ну, вядома. Ну, як жа я могу здагадацца, калі не ведаю, пра што мне здагадвацца? Сакрэт жа ты не раскрыеш, правда? О, ни за что не раскрою. Ну, вось, таму не сумнявайся. Кажы смела, чый гэта сакрэт? Ну, добра. Тёму и мой. Усё, я пошел. Чакай. А калі ты выйдзеш з дома, то у які бок накіруешся? Прямо и направо. Ага, прямо і направо, значыць. А колькі крокаў? Ну, я не ведаю, не лічыў. А на что тебе? Да просто так, цікаво. Ну, хоць доўга ісці ці не? Ну, не, хвилин 5. Ага, прямо і направо 5 хвілін, і там цябе будзе чакаць Тёма. Топа, ты зараз увесь секрет у меня выпытаешь. Усё, более ничего не скажу. Я побег. Ага, бяжы. Я і так ужо шмат ведаю. Па-першае, Буслик сустракаецца з Тёмам. Па-другое, то, што ён ідзе спачатку прямо, потым направо, і ісці яму 5 хвілін. А там... А там же у нас автобусный припинок. Ой, Тёма з Бусликом некуди збираються, і рюкзак Буслик узяв. Що це хочеться? Я геній. Треба усім розказати. Я тебе кажу, яны собралися и отправились у теплые краины. Дядулечка Добродей, уявляете, с рюкзаками. А феечцы самі патэлефануеце? А? Ну, добра. Не, Неста, яны нікому не говорили, бо гэта сакрэт. І няня Палінка пакуль не ведае. А я уже ўсё ведаю. Добрый вечер, сябры мои. Жах які. Трэба тэрмінова выклікаць подводную лодку. На што? Як на што? Ратаваць Буслика і Тёму. Ад каго? Ад вялізнага кракадзіла. Зараз трэба вызываць службу выратавання. Хай верталёты высылаюць. Чакай, няня Палінка. А з чаго ты ўзяла, што ім пагражае кракадзіл? А вось адкуль. Яночка сказала сваёй сяброўцы, што ёй позвонил ты і сказаў, што Буслик забраў Тёму у вырай разам з пералётнымі птушкамі. Пачакай, але ж я не так казаў. Я казаў у цёплыя краіны. А сяброўка Яны патэлефанавала сваёй іншай сяброўцы, і тая пацвердзіла, што буслы лятаюць у вырай. Ну так. А тая сяброўка патэлефанавала яшчэ адной. Тыя прасачылі маршрут птушыных пералётаў і высветлілі, што бусліны вырай у Афрыцы. Потым гэта інфармацыя прыйшла да мяне, і я ўсё зразумела. Баюся нават спытаць, што? А ты не бойся, пытай. Што ты зразумела? Што? У Афрыцы акулы, у Афрыцы гарылы, у Афрыцы вялізныя, злыя кракадзілы. Будуць іх кусаць? Яшчэ як! Вось такімі вялізнымі зубамі! Клац. Ага. Няня Палінка, хутчэй тэлефаную службу выратавання. Ой-ой-ой-ой. Выклікай подводную лодку і верталёты. Ой, а на что нам столько всего? Каб цябе і Тёму ратаваць. Стоп! Буслик, гэта ты? Я? Ты ўжо вярнуўся? Так хутка? Я дома. І з
тобою усё в порядку? А що со мною могло здаритися? Я ж був з Тьомом і іншими сябрами у сусідів двори. У дворы? Так, теперь уже можно рассказать секрет топа. Мы будовали вежу з пяску. І вона така висока отрубалась. Завтра усім покажу. Дык вы нікуди з Тьомом не лятали? А з чого ти узяв? Хіба ми б не попередили б вас? А на вас крокодили не нападали? Топа, ти про що зараз? Які крокодили? А мне гэта няня Полинка сказала. Я тебе, Балбатуна, проучить хотела, каб ты болей казок про Тему с Бусликом не сочинял. Топа, ти усім розказував про мене, про Тьому і про наш секрет? Ну, не зусім, я просто не так тебе зрозумів. Топа, не чекав я тебе. Ось так, Топочка, ізноў спрацаваў сапсаваны тэлефон. Адзін нечага не зразумеў і дадумаў, потым яшчэ іншым расказаў. Тыя таксама нечага дадалі. І пакацілася пагалоска пра Афрыку і кракадзілу. Топа, хіба так сябры робяць? Ось як мне цяпер з табой сябраваць? Не будешь? Ось, не буду. Прабачэння прасі. А Буслик, Ага. а калі я прабачэння папрошу і паабяцаю ніколі так не рабіць? Тады я подумаю. Сябры мае, у Бусліка і Топа адбываецца сур'ёзная размова, не будзем ім перашкаджаць. Мы лепш мульцік паглядзім. Ну вось, пакуль мультик ішоў, мы з Бусликом памірыліся. Так, помирилися. Вось і добра, я вельмі рада. І цяпер мы хочам разам пагуляць. Каб замацаваць наша сяброўства. Не, ўсё заўтра, а зараз чысціць зубкі і адпачываць. Ну добра, раніцай пагуляем. Ага, до побачення, дзяўчынкі і хлопчыкі. Добрай ночы, сябры. І цікавых вам сноў, маленькія. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, в очаня ты закрывай.